Чаму мы слухаем музыку, калі нам сумна? Адказ крыецца ва ўнікальнай здольнасці музыкі вылечваць, суцяшаць і дапамагаць нам спраўляцца са складанасцямі смутку. Акрамя гэтага, музыка ці тэкст песні рэзаніруюць з нашымі эмоцыямі і падзеямі ў жыцці, тым самым дапамагаючы не адчуваць сябе самотным. Мяне клічуць Лёша, вы на канале Астатак слоў, і сёння мы паразмаўляем пра гісторыю, на мой погляд, самай сумнай песні. На дворы 1995 год. Музычная сцена закоплена гранжам, брит-поп только пачынае набирать популярность, а Microsoft выпускает Windows 95. Молодый Том Йорк и гурт Radiohead упершыню выконваюць True Love Waits, магутную мелодичную акустичную балладу с синтезаторным арпеджио. Зусім недавно выйшаў прарывны для гурту альбом The Bands, а за некалькі год дагэтуль Том Йорк пачаў стасункі з Рэйчэл Оуэн, валікай, якая займалася фатаграфіяй і праводзіла лекцыі па сярэднявечнай італьянскай культуры. Па-сапраўднаму жывы True Love Waits адразу спадабаўся фанатам гурту, і, відавочна, з'яўленне трэку на альбоме было толькі пытаннем часу. OK Computer адзначыў адыход ад ранніх прац Radiohead і пераход да больш эксперыментальнага і электроннага гучання. Альбом вядомы сваім тэматычным даследаваннем сучаснага адчужэння і тэхналогій, і ўключэнне на той момант жыццесцвярджальнай балады True Love Waits не адпавядала агульнаму тону і стылю альбому. Праца над трэкам працягнецца на музычных сесіях, запісі з якіх у будучыні стануць Kid A і Amnesiac. Гітарыст Radiohead Эд О'Брайен падчас гэтых сесій выказваўся пра True Love Waits так. Гэта штосьці тыпу нашай 561 спробы запісаць яе, але гэта выдатная песня. Мы проста спрабуем знайсці спосаб зрабіць гэта так, каб нам гэта падабалася. І, магчыма, мы знайшлі спосаб. Прынамсі, мы знайшлі новы падыход. Вядома, ён можа быць поўным лайном, дзе мы цалкам страцілі сюжэт песні. Калі ласка, хай гэта будзе не так. Студыйная версія True Love Waits не з'явіцца ні на Kid A, ні на Amnesiac, як і на наступных трох альбомах гурту. Radiohead стабільна выконвалі яе на канцэртах, песня стала такой папулярнай, што час ад часу ёй нават закрывалі канцэрты. І гэта ў людзей, якія напісалі No Surprises, Videotape, How to Disappear Completely, Karma Police і яшчэ шмат іншых песень, якія б сталі ідэальнымі канцэртнымі клоузерамі. Нерелізнутая песня зачыняе канцэрты стадыённай групы. Фанаты абсалютна задаволеныя гэтым фактам. Гэта проста фенаменальна. І здаецца, так бы яно і цягнулася. True Love Waits заставалася б самай папулярнай нерелізнутай песняй гурту. Яна ўсё яшчэ гучала б на канцэртах, усяляючы веру ў сапраўднае каханне ў кожнага з фанатаў. Песня, лёс якой стаць ніколі нерелізнутай легендай. Але... гэта не гісторыя звычайнай прыгожай балады пра каханне, а гісторыя самай сумнай песні. У 2015 годзе Том Йорк расстаецца са сваім даўнім партнёрам Рэйчэл Оуэн, якая на той момант ужо пакутавала ад раку, а праз год загінула. Том застаецца адзін з двума непаўналетнімі дзецьмі. Рэйчэл была сапраўднай музай для Йорка. Словы да песні «I might be wrong» – рэфлексія жахаў і асабістай неўпэўненасці, з якой Тому дапамагала Рэйчэл. Гэтыя трагічныя падзеі прывялі да таго, што праз год на свет з'явіцца апошні на дадзены момант альбом Radiohead – сумны і халодны Moonshaped Pool, апошнім трэкам на якім будзе наша старая знаёмая True Love Waits. Але гэта ўжо зусім не тая песня, якая гучала на канцэртах цягам 20 год. У канцэртнай акустычнай версіі, якая нарадзілася ў сярэдзіне 90-х, мы слухаем гісторыю пра пылкае юнацкае каханне. У той жа час альбомная версія здаецца неверагодна сумнай, распавядаючы пра тыя ж самыя стасункі. Каханне змянілася. Партнёр пакідае Тома, не гледзячы на рэпетатыўныя запыты «Just don't leave». Але каханне і павага па-ранейшаму прысутнічаюць. У той час, як у папярэдніх версіях песня выконвалася трыумфальна, с подкрэсленымі мажорнымі акордамі, у студыйнай версіі гармонія застаецца нязменнай, нерухомай і дысануе з мелодыяй.
Па сканчэнні больш чым 20 гадоў сэнс песні змяніўся. Стасункі скончыліся, але каханне не. True Love Waits – цудоўная песня, як у арыгінальнай аранжыроўкі, так і ў альбомнай. Тым не менш холад альбомнай версіі, які дысаніруе з цёплай, нават па-добраму юнацкай і адначасова з гэтым насычанай прыгожай гульнёй словаў і культурнымі адсылкамі лірыкай і перадгісторыяй, робіць True Love Waits самай сумнай песняй. Дзякуй, што праглядзелі гэта відэа да канца. У апісанні я пакінуў плейліст, у які сабраў музыку, згаданую ў дадзеным выпуске. Гэта быў Лёша з каналу «Остатак слов». Не забывайцеся падпісвацца, ставіць лайкі, пішыце ў каментары вашы самыя сумныя песні і памятайце, сапраўднае каханне чакае.